дзівчынкі і хлопчыкі. Салют усім! Ілля, а ведаеш што? Што? А мы з Лесікам сёння на дзень нараджэння сябра ідзем. Здорова! Толькі там одна цікавая умова ёсць. Якая? Прапанаваць гасцям сваю гульню. Вось мы і думаем, гадаем, якую выбраць. Бо хочацца ж у нешта новенькае пагуляць. І вы ўжо выбралі? Так, дзе? Дапамажы нам, якая табе болей падабаецца? Ну, расказвайце. Першая гульня называецца канат. І як у яе гуляць? На пляцоўцы дзеці крэсляць доўгую рысу. Гэта нібы канат. І трэба па чарзе па гэтым канаце ісці. А калі хтосьці адступіўся, выходзіць з гульні. А выйграе той, хто лепей за ўсіх прайшоў па канаце. Цікавая гульня, я б згуляла такую. А якая яшчэ? Другая называецца «Адзін у крузе». Дзеткі становяцца ў круг, а адзін з іх пасярэдзіне. Ага, а як яго выбіраюць? Лічылкай мусіць. Зразумела. А потым бяруць мячык і перакідаюць адзін аднаму. Толькі каб той, што пасярэдзіне, яго не злавіў. А ён якраз стараецца злавіць мячык. Бо калі зловіць, можа вярнуцца ў круг. А той, хто мячык упусціў, займае яго месца. Здорова, і гэта гульня цудоўна падыходзіць для дня нараджэння. Дык якую нам выбраць? А чаму абавязкова выбіраць? Згуляйце абедзве. Сапраўды! А мы тут галовы ламаем. Так і зробім. Ты малайчына, Ілля, добра параю. Дзякуй табе. Калі ласка, звяртайцеся. І вы, дзяўчынкі і хлопчыкі, паспрабуйце з сябрамі пагуляць у гэтай гульні. Весела будзе. А зараз давайте паглядзім, як адзначаюць дзень нараджэння героя мультфільма «Зігбі ведае ўсё». Ілля сказаў, што хутка вернецца, таму нам давядзецца пакуль без яго гуляць. І ў што? Давай вежу будаваць з кубікаў. Не хочу. Давай лепей у прыгажуню і пачвару. Цур, я прыгажуня, а ты пачвара. Чаму гэта я пачвара? Не, у кубікі будзем гуляць. Гэта не цікава. І твоя гульня не цікавая. Тады гуляй адзін. Ну і буду, і ты гуляй адна. Ну і калі ласка. Але ж аднаму сумна. Што гэта за гульня сам-насам? Ну вось, на хвілінушку вас пакіну, вы ўжо пасварыцца паспелі. Мы проста не можам дамовіцца, у што пагуляць. Вось каб у тое, што ўсім цікава. А я якраз да такой гульні і рыхтаваўся. Да якой? Загадкавае кола. А, памятаю, мы ўжо гулялі ў яе. Цікава. І звычайна я пытанні задаваў. Так, але сёння я буду вядучым. Ты ж не супраць, Лесік? Не, мне нават цікава, ці змагу я твае загадкі адгадаць. Тады пачынаем. Пачынаем. Выбіраем першую загадку для Касі. Я готовая. Так, нумар. 4. І якая там загадачка? Зараз. О, вось. Гэты дзіва-будаўнік малатком біць не прывык і працуе. Глянуць люба. Інструменты ў яго дзюба. Значыць, ён стукае не малатком, а дзюбай, так? Так. А, дык гэта лёгка. Я ведаю толькі аднаго такога будаўніка. Гэта дзяцел. Правильно, малайчына. Ура! Цяпер мне я таксама хачу. Добра, круцім кола. Лічба 7. А вось і твоя загадка. Круглы, як мячык, духмяны і смачны. Звонку зялёны, а ўнутры чырвоны. Зараз, дайце падумаць. Лесік, да што тут думаць? Сябры, гэта ж лёгка, правда? Просто не хачу спяшацца. Круглы, як мячык. Так. Звонку ён зялёны. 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 А ўнутры чырвоны. Ну, вядома, чырвоны, які ж яшчэ? Ну. Дык гэта падобна на кавун. Угадаў, цудоўна. А мне вельмі спадабалася быць невядучым, а гульцом. І ты, Ілля, цудоўна справіўся. Дзякую. Дык што, ты болей не збіраешся для нас загадкі прыдумваць? У цябе таксама добра атрымліваецца. Чаму? Збіраюся.
спрачаюся. Толькі прапаную рабіць гэта па чарзе, каб усе маглі адгадваць. Значит, у наступный раз я буду ведучей, так? Выходить, что так. Ой, здорово. Ну, только не сёння, бо мне треба падрыхтавацца. Добра, рыхтуйся. А пакуль давайте мультфільм глядзець. Давайте. Мультик поглядели. Чым зоймемся далей? Ну, я б хотел доведаться про что-нибудь цікавое, про жывёл. І я, і наші глядачі так само не супраць, так, сябры? Добра. Толькі спачатку адкажыце, вы ўсіх жывёл ведаеце? Усіх. А вы ўпэўненыя? Я упэўненая. У мяне нават энцыклапедыя пра іх ёсць. Я яе усю некалькі разоў прагледзела. И у меня такая есть. Але ж я думаю, што ўсіх жывёл мала хто ведае. Давайте проверим. Давайте. Я буду показывать розных жывёл, а вы разом с глядачами называйте их, калі познали. Домовились. Тады вось першы. Ну, ці ведаеце вы, хто гэта? Ну, дай подумать. Ён нечым нагадвае барсука, але адрозніваецца. Не, Касечка, гэта не барсук. А я ведаю, кто гэта. Гэта скунс. Малайчына, Ілля, правильно. Скунс? Я першы раз чую. Ён умее абараняцца, пырскаючы вадкасцю, якая вельмі непрыемна пахне. Ого, і дзе гэтыя скунсы жывуць? У паўночнай і цэнтральнай Амерыцы. О, як добра, што не ў нас. Ну, давай далей, загадвай, цікава ж. Калі ласка, глядзіце, а гэта хто? Ой, якія вочы вялікія. А пальцы доўгія. Не, яго я таксама не ведаю. І я. Лесік, хто гэта? Гэтую смешную жывёлу і завуць смешна. Ай-ай. Ай-ай. А чаму яе так назвалі? З-за гука, які яна выкрыквае. Ай-ай. Ай-ай, здорово. А дзе ай-ай жыве? На вострове Мадагаскар, што ля Афрыкі. Ай-ай, начная жывёла, таму і вочы ў яе вялікія. А пальцы чаму такія доўгія? Каб спрытна караскацца па дрэвах і здабываць насякомых з-пад кары. Я цяпер запомню гэтага ай-ай назаўсёды. І я. А вось і наступная жывёла. Ну, а яго ведаеце? Яшчэб, гэта мышка, звычайная мышка. Вось і не. Гэта карлікавы лятучы кускус. Ён сапраўды памерам не большы за мышку. І вельмі на яе падобны. Жыве кускус у Аўстраліі, спрытна лазіць па дрэвах. А лятучым яго назвалі, бо ён, пераскокваючы з галінкі на галінку, раскрывае між лапкамі спецыяльныя складкі і ляціць, нібы планер. Ого, які вынаходлівы. А яшчэ, як многія аўстралійскія жывёлы, кускус мае сумку, дзе носіць сваіх дзетак. А чаму такога сімпатычнага малыша назвалі кускус? Ён што, кусаецца? Калі схапіць, вядома, можа і укусіць, але не таму яго назвалі кускус. Так аўстралійскія жыхары называюць усіх жывёл падобнага сямейства. Іх вельмі многа, і яны усе розныя выглядам і памерамі. Вельмі цікавы і пазнавальны расказ. Дзякуй табе, Лесік. Калі ласка, а зараз час глядзець мультфільм. Мы гатовыя. Вось і ўсё. Наша праграма падышла да завяршэння. Мы з Лесікам будзем да дня нараджэння сябра рыхтавацца. Так, а ў цябе якія планы, Ілля? Я таксама з сябрамі сустракаюся. Мы ў кіно ідзем. О, цудоўна! А потым раскажам адзін аднаму, як усё прайшло. Дамовіліся. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Сустрэнемся, як заўсёды зранку. У нашым добраранку!